Класна у нас атрымалася. Ага, мы просто таленты. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А мы з Тёмам у мастакі падаліся. Вось, калі ласка, нашыя творы. Здорова, правда? А вы б бачылі, як мы сцяну дома ў двары сёння размалявалі. Раней яна была просто блакітная, а зараз... Ой, дзе дасталі паўсюль такія вось малюнкі забабахалі. Любата! Шкада, што не сфотаграфавалі. Ага, ну нічога, заўтра абавязкова сфотаграфуем, каб усім паказаць. Сябры мае, добрый вечер, добрый вечер. Каб вы ведалі, што ў нашым двары робіцца. А што там робіцца? Усе жыхары суседніх домоў сабраліся ля блакітнай сцяны. Ну, вы памятаеце, ёсць там дом такі. Ну, заўважылі. Ага, усім спадабалася. І чаго ж яны там сабраліся? Каб вырашыць, што рабіць з тым жахам, які нехта намаляваў на сцяне. Жахам? Так. Няўжо? Бачылі б вы самі ўсё зразумелі. Усе суседзі абураюцца, сварацца, пытаюць, хто сапсаваў прыгожую блакітную сцяну такімі агітнымі калякамі-малякамі. О! Вось, такімі ж, як гэтыя. Ага, кажуць, калі б нам патрапіліся гэтыя шкоднікі, мы б іх у бараноў рог скруцілі б. Шоу топа. Хадзем. Ах, як падобна, га? Дык куды ж вы? Мы... Так, у нас справы неадкладныя. Якія справы, калі тут такое? Гэта ж і наш двор. Мы не павінны заставацца ў баку. Трэба ўсім разам клапаціцца пра парадак. І табе зусім не спадабаліся тыя малюнкі? А што там можа спадабацца? Забрудзілі прыгожую сцяну, цяпер яе трэба перафарбоўваць. Ну а вам падабаецца вось такая мазня? Дарэчы, а хто гэта намаляваў? Вы не ведаеце? Не. Вельмі ж падобныя на тыя пачварныя малюнкі. Я б сказала, адзін почерк. Няня Палінка, а вось растлумач нам, чым яны такія дрэнныя? Так, мы не разумеем, ёжа нават такі від мастацтва. Як яго... Ты кажаш пра графіці? Во-во! Параўнаў. Графіці ёсць сапраўдны від мастацтва. Калі на сцяне намалявана прыгожая карціна, ніхто яе агіднай не назаве. Усе толькі ўзрадуюцца. А гэта нейкае мастацтва наадварот. Тыя, хто маляваў, можа, думалі, што нічога дрэннага не робіць. Так, можа, яны думалі, што прыгожую сцяну. Ну, тады ім проста не дастае густу. Ім трэба тэрмінова ісці ў школу мастацтва. Вучыцца. О! Гэта ідэя! Няня Палінка, мы таксама хочам вучыцца. Няўжо? Так, можа, ты пачнеш нас вучыць, а потым і мастацкая школа падцягнецца. Так, усім не пашкодзіць набрацца мастацкага густу. А не толькі тым, хто сапсаваў сцяну. А што, гэта правільна. Тады пачынаем першы урок. Пачынаем. Якія карціны вы ведаеце? Ну, якія розныя, на якіх, напрыклад, нехта намаляваў. Правільна, Топачка. Калі на карціне чыясьці выява, гэта называецца партрэт. Здорава. Вось гэта сапраўды прыгожа. А мы з табой абы што намалявалі і хваліліся. Ага. Сябры мае, будьце уважлівы. Прабач, няня Палінка. Мы слухаем, расказвай далей, вельмі цікава. Так, карціна, на якой розныя прадметы, вось як на гэтай, называецца нацюрморт. Нацюрморт, складанае слова. Ага, трэба запомніць. Нацюрморт. Малайцы! Няня Палінка. Што, Тёмачка? А яшчэ ёсць карціны, на якіх намалявана там траўка, сонейка, дрэвы. Як яны называюцца? Гэта пейзаж. Ох ты, прыгожа, няўжо гэта карціна, а не фотаграфія. Так, добры мастак яе напісаў. Просто неверагодна. Няня Палінка, а я бачу карціну, якая мне вельмі спадабалася. На ёй было мора. Гэта што? Гэта таксама пейзаж, толькі марскі. Зразумела. Вельмі падобную карціну я бачыў. Мастакоў, якія малююць мора, называюць марыністы. І гэта
треба запомнить. А калі на карціне паверхня нейкай іншай планеты, Марса там ці Сатурна? Гэта карціна называецца пейзаж касмічны. Ой, здорово! Вось колькі выдатных карцін можна было б намаляваць на нашай сцяне замест тых каляк-маляк. Тёма, завтра рано-рано, пакуль усе спяць, пойдзем і зафарбуем. Правильно, а калі навучымся добра маляваць, такі пейзаж там забабахаем касмічны. Ага, ці марскі, усе ахнуць. Што вы там кажаце? Ды нічога асаблівага, нянь Палінка. Дзякуй табе за цікавы урок мастацтва, кажам. Калі ласка. Ну і давайце ўжо мульцік глядзець. З задавальненнем. Ой, ну вось і ўсё, час развітвацца, сябры. Так, стаміліся мы. Нам завтра рано вставаць. Памятаю, добрай ночы, дзяўчынкі, хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Цікавых і салодкіх вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.